Новая крымінальная справа супраць белсатаўцаў. Гэтым разам пракуратура горадні распачала справу супраць вядоўцы праграмы «Інтэрмарыум» Паўла Мажэйкі. Журналіста вінавацяць у наўмысных дзеяннях, скіраваных на рэабілітацыю і апраўданне нацызму. Гаворка пра карцінную выставу, якая ладзілася 19 сакавіка ў гарадзенскім цэнтры гарадскога жыцця. Таксама крымінальную справу распачалі і ў адносінах да мастака Алеся Пушкіна. Студыя «Белсат», Віталь Бабін, гаворым пра галоўнае за сёння цягам наступнай гадзіны. Застаньцеся з намі. Цуда не адбылося. Першамайскі суд Менскаў прызнаў кнігу Ігара Ільяша і Кацярыны Андрэевай «Беларускі Донбас» экстрэмісцкай. Уласна, адзін з аўтараў гэтай кнігі расследавання. Ігар Ільяш з намі на сувязі. Прывітанне. Вітаю. Ігар, ні для каго не было фактычна нечаканым, што вось суд ўсё ж такі прызнае вашу з Кацяй кніжку экстрэмісцкай, аднак ці была нейкая надзея ў цябе? Ведаеце, я не меў ніякіх ілюзіяў наконт аб'ектыўнасці суду, але суд мяне ўсё роўна здзівіў, бо я разлічваў убачыць у матэрыялах справы ось паўнавартасную экспертызу, якая б тлумачыла, чаму яны прыйшлі да высновы, што ў кнізе ёсць праявы экстрэмізму. Няхай гэтыя аргументы былі б маніпулятыўнымі, неабгрунтаванымі, але ўсё роўна гэта былі б нейкія аргументы, то бок там ваша кніга экстрэмісцкая, таму што вось гэтага лагічнага складніка якраз у матэрыялах справы не было. Там няма самого зместа экспертызы, там няма нейкіх цытатаў, якія аналізуюцца, цытатаў з кнігі, якія аналізуюцца. Там ёсць проста выснова, што кніга экстрэмісцкая. І ў судзе я, канешне, падаваў хадатайніцтвы, каб і запрасілі сведкамі гэтых экспертаў, і каб саму кнігу разгледзелі ў судзе, яна нават не далучана да матэрыялу справы, але ва ўсіх хадатайніцтвах мне адмовілі на той падставе, што, як сказала суддзя, няма падставаў сумнявацца ў высновах экспертаў. То бок, сапраўды, як я гэта казаў і нават на судзе, што такое адчуванне, што я трапіў нейкую сумесь кафкіянскага і оруэллаўскага свету. Суддзя прыняла рашэнне аб прызнанні экстрэмісцкай кнігі, якую не чытала, не атрымала ў руках, не ведае яе зместу і нават не чула ніводнага аргумента, чаму яе варта лічыць экстрэмісцкай. І наогул ніхто з удзельнікаў працэсу, тым ліку прадстаўнікі Менскага АУС на паветраным транспарце, якія ініцыявалі фармальна гэту працэдуру прызнання кнігі экстрэмісцкай, нават яны прызналіся, што не чыталі, не ведаюць, што там. І гэта сапраўды такі абсурд, які дэманструе ўзровень дэградацыі ўсёй
судовой сістэмы. Я ў гэтым сэнсе хацеў бы узгадаць, што насамрэч сапраўды не першы раз прызнаюць экстрэмісцкай нейкія, у тым ліку папяровую прадукцыю па палітычных матывах. Вот трэба ўзгадаць, напрыклад, выпадак 2012 года, калі альбом «Прэс-фота» прызналі экстрэмісцкай, просто альбом з фотаздымкамі беларускіх журналістаў. Але тады, наколькі я памятаю, там сапраўды была нейкая экспертыза, якая спрабавала, конечно, абсурдна, але нейкія аргументы высоўваць. Але тут мы дайшлі до таго, што яны нават не спрабуюць ствараць выгляд законнасці. Вось гэта, я думаю, галоўны момант, галоўны прыкмета того, як эвалюцыянавала дыктатура Лукашэнкі. Цяпер вось гэтыя злачынствы яны робяцца нават не хаваючыся. Наколькі я разумею правильно, ні ты, ні Катя не будуць ведаць, што ж канкрэтна экстрэмісцкага ў гэтай кніжцы. А які ж тады лёс гэтай кнігі чакае у Беларусі і якія магчымыя наступствы могуць быць для цябе і для Кацярыны, которая зараз знаходзіцца за кратамі? Трэба разумець, што нават па сучасным беларускім заканадаўстве прызнанне кнігі экстрэмісцкай не цягне за сабой для мяне ці для Каці ніякіх наступстваў. Калі мы толькі не пачнем яе прадаваць у Беларусі, распаўсюджваць, але мы гэтага і не рабілі і не маглі рабіць, таму што просто наклад кнігі, вось аўтарскі тыраж мы у Беларусі не ўвозілі. У гэтым сэнсе трэба сказаць, што эфект ад рашэння суду ад забароны кнігі будзе насамрэч нулявы. Кнігі ў папяровым варыянце ў Беларусі ўсё роўна не было, ніхто яе тут не прадаваў і не распаўсюджваў. А кніга ў электронным выглядзе, яна ёсць уже зараз на десятках сайтаў, тым ліку у адкрытым варыянце на пірацкіх сайтах, то бок можна і набыць яе ў электронным выглядзе і просто прачытаць. І вельмі я не разумею, якім чынам збіраюцца улады абмяжоўваць ось гэта, калі кніга ўжо разышлася па інтэрнэту даўным-даўно. Як яны збіраюцца гэта абмяжоўваць з улікам таго, што вось гэтая забарона, гэта такая добрая рэклама для кнігі. Відавочна, што толькі павышае зацікаўленасць людзей у тым, каб пачытаць яе, даведацца, што ж там такога забароненага. А што тычыцца наступстваў для нас, як я казаў, фармальна па заканадаўстве нам гэта нічым не пагражае, але мы цудоўна разумеем, у які час мы жывем. Мы жывем у часы масавых палітычных рэпрэсій, масавага тэрора, правового дефолта, і, натуральна, я не выключаю, што вось гэтае рашэнне аб прызнанні кнігі экстрэмісцкай можа стаць фармальнай падставай для таго, каб распачаць дадатковы пераслед мяне ці Кацярыны. Дарэчы, Кацярыну этапавалі, наколькі табе стала вядома яшчэ 17 сакавіка ў Жодзіна. Якія апошнія навіны, Ігар, што можаш сказаць на сённяшні дзень, што табе вядома? Навін пакуль няма. Я сёння яе наведаваў Сергей Зікрацкі ў другой палове дня у Жодзіна, але пакуль я з ім не размаўляў, не атрымаў ад яго апошнія звесткі. Чакаем, калі нешта будзе, як новая інфармацыя, то абавязкова, конечно, я абвешчу, распаўсюджу. Дарэчы, Сергея Зікрацкага імаверна пазбавяць адвакацкай ліцэнзіі. У такім выпадку хто будзе прадстаўляць інтарэсы Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай падчас апеляцыі, калі я не памыляюся, 23 красавіка, якая назначана? Менавіта так, 23 красавіка. Адвакат Дар'і Чульцовой, у яго ўсё ў парадку, у яго няма праблемаў, ён застаецца працаваць. Што тычыцца Сергея Зікрацкага, так, вельмі вялікая верагоднасць, імавернасць таго, што ён да апеляцыі ўжо страціць ліцэнзію адваката. Мы ўжо, натуральна, рыхтуемся да такога найгоршага варыянта і шукаем нового абаронцу для Кацярыны. Дзякуй вялікі табе, Ігар, за гэту інфармацыю. І, калі ласка, яшчэ раз слова падтрымання для цябе і сям'і Кацярыны Андрэевай. Прымі асабіста ад мяне і ад усяго Белсата. Ігар Ільяш, журналіст, быў з намі на відэасувязі з Менску. Спадарства «Трывожныя навіны» прыйшлі з Горадні. Я, спадарства, нагадаю, што пракуратура Горадні распачала крымінальную справу супраць вядоўцы праграмы «Інтэрмарыум» на Белсаце Паўла Мажэйкі. Яго вінавацяць у распаўсюджванні
распаўсюдзе і гераізацыі і апраўданні нацызму. Гаворка пра карціну выставу, якая ладзілася ў цэнтры гарадскога жыцця 19 сакавіка. Таксама крымінальную справу распачалі супраць мастака Алеся Пушкіна. Усе самыя апошнія падрабязнасці чытайце ў нашым тэлеграм-канале. Ну а мы ў сваіх эфірах вам будзем таксама паведамляць таксама усе падрабязнасці гэтай справы. Но я нагадаю гледачам, што нашых каляжанак Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову асудзілі 18 лютага на 2 гады зняволення ў калоніі агульнага рэжыму за выкананне імі прафесійных абавязкаў. Зрабіла гэта суддзя Фрунзенскага раёну Менску Наталя Бугук, а дзяржаўным абвінаваўцай на гэтым судзілішчы выступала памочніца пракурора Аліна Касьянчык. Напярэдадні гэтым абедзвюм прыслужкам лукашэнкаўцам урады Літвы, Латвіі, Эстоніі забаранілі ўезд на тэрыторыю сваіх краінаў. Дар'я Чульцова. Знову вітаємо наших глядачів на площі перемен. Затриманих докладно тут будуть десятки, коли не сотні. Тепер у двері квартири, де ми знаходимося, позвонили. Ми не ведаємо, хто це. Наш тэлеканал працягвае збіраць гісторыі ахвяраў лукашыстаў. Александра Руфанова у лютым адседзела 15 сотняў арышту спачатку на Акрэсціна, потым у Жодзіна. І асудзілі за бел-чырвона-белы сцяг на гаўбцы. Сцяг жанчына трымала з ліпеня, а потым, калі сілавікі пачалі паляваць на сцягі, зняла. Праз некаторы час Александра села ў цягнік, каб на дзень народзінаў трапіць у Бабруйск да маці, але ні ў Бабруйск, ні на дзень народзінаў яна не трапіла. Яе затрымалі ў цягніку сваімі ўражаннямі ад тым, з чым і з кім давялося сутыкнуцца ў міліцейскіх застенках. Александра подзялілася з Белсатом. Флаг у меня находился с лета, еще когда не зарегистрировали Бабарика и Цыпкова как кандидатов, никому не мешал жить, прекрасно висел. В декабре я начала замечать повышенное внимание к моему балкону и к моей квартире, точнее к лоджии. Соответственно, понимая из последних новостей, что за подобные поступки у нас сейчас наказывают сутками, я флаг убрала, прикинула, что где-то месяца в феврале мне перестанут колупать голову по этому вопросу, и спокойно себе жила. В феврале меня попытались пригласить на беседу, соответственно, ни на какую беседу я не согласилась, потому что есть понятие повестки, в которой указывается статус и дело. Спокойно купила себе электронные билеты в Бобруйск, чтобы съездить поздравить маму с днем рождения. Спокойно собрала вещи в середине февраля. Это было перед всенародным собранием. Приехала на вокзал, зашла, не успела я поставить вещи на выкупленное мной место. Нарисовались два товарища из патруля, попросили предъявить документы. И, соответственно, не объясняя каких-либо обстоятельств, предупредили о том, что мы проследуют в РУВД. Документы не предъявлялись, по сути, до последнего. Я с трудом представляла, с кем я разговариваю, кто все эти люди. По поступлению в РУВД, опять-таки,
нарисовался какой-то новый персонаж, который отказывался вести со мной конструктивную беседу. На мои вопросы касательно протокола четких ответов я не получала сразу. То есть приходилось здесь говорить о существующем процессе, о том, как должно происходить административное дело. Я еле добилась разъяснения своих прав и обязательств, чтобы мне предъявили административный кодекс, и я могла ознакомиться со статьями, которые указаны в моем протоколе. У нас, наверное, подписание протокола затянулось часа на 2, прежде чем я смогла внести все свои замечания по протоколу и ознакомиться со всеми указанными статьями в протоколе. Именно со стороны того человека, который должен был проводить опрос, как это принято называть, никакого корректного общения я не видела. В остальном, в принципе, к работникам партизанского РОВД претензий не имею. После суда меня отправили на Окрестина. В целом, отношение на Окрестина не могу назвать человеческим. То есть личные какие-то вещи я получить не смогла, несмотря на то, что со мной были там теплые вещи, которые необходимы в камере. Ты заходишь в камеру и видишь, что ты уже 8-й человек в 4-местной камере. А вечером еще и 9-го к вам приводят. Матрасов нет. Естественно, постельного нет. Человеческого отношения нет. Это нечеловечно. Это бесчеловечно, когда ты спишь на полу на буханке хлеба. Когда в камере в лютые морозы ветер гуляет. И, собственно, в камере холодно. Когда вода Нет, окно невозможно ни открыть, ни закрыть. Когда в камере отсутствует по факту питьевая вода, потому что качество ее невозможное. Когда на ночь в камере не выключают свет. После этого, конечно, Жодин оказалась сказкой, если не считать того момента, этапа, когда тебя садят в холодный автозак в стакан, вас сидит в стакане 3, развивается клаустрофобия, дышать нечем. Но для того, чтобы вы дышали, вам, естественно, в минус 20 открывают окошко автозака, и вы едете в диком холоде. И ты по итогу радуешься тому, что когда ты приходишь в камеру, ты видишь, что в камере на 4 человека будет сидеть 4, есть матрасы, и в камере тепло. То есть ты радуешься простому такому человеческому отношению. Ты сидишь, начиная от рядовых экономистов до ведущих каких-то инженеров, до педагогов наших высших учебных заведений, художники, айтишники, конструктора. То есть ты можешь встретить человека абсолютно любой профессии там. Притом с каждым человеком, когда ты начинаешь разговаривать о работе, ты понимаешь, что это человек, который развивается в своей области, либо он уже состоявшийся специалист. Я, например, узнала очень много интересного конструирования одежды, пока я там находилась. Вот. Опять-таки, там за 15 суток, на самом деле, можно получить 2-е образование и знать много интересных вещей. Дело в том, что касательно воскресных маршев по состоянию здоровья, та компания, которой мы обычно выдвигались, решили, что я прикрываю тылы, и я больше занималась тем, что я мониторила обстановку по городу в этот момент. Для того, чтобы понимать, что вообще происходит в городе. Хотя на воскресных маршах в свое время присутствовал. Я недавно в беседе говорила о том, что самое ценное, что есть в тюрьме, это письма. И если ты не хочешь знать какое-то ощущение, ждать письмо, то, пожалуй, надо садиться и что-то делать. И, судя по реакции, люди не хотят получать писем. На самом деле есть оптимизм, потому что это впервые в истории не заглохло после выборов. Все равно движение есть. Да, своеобразные, но каждое движение, которое сделано, оно к чему-то ведет. Спадарства не спыняюцца, лукашысты не перад чым. Вось на пачатку выдання мы паведамлялі вам пра тое, што распачалі крымінальную справу ў адносінах да журналіста Белсата Паўла Мажэйкі. Вось навіна з апошніх літаральных хвілінаў. Таксама заведзеная крымінальная справа ў адносінах да беларускага палітолага Дмітрыя Балкунца за абразу Лукашэнкі. Дмітрый Балкунец, нагадаю, пастаянна пражывае за межамі Беларусі ў Расіі. Пабачым, як будзе развівацца
Сітуацыя разам з тым мы пераносімся ў горадню. Арышт старшыні Саюзу палякаў Беларусі Анжэлікі Борыс, затрыманне вядомага гарадзенскага журналіста Анджэя Пачобада разам з іншымі сябрамі арганізацыі ўжо некалькі дзён запар не сыходзіць з парадку дня не толькі ў айчынных, але і ў польскіх медыях. Затрыманага напярэдадні Анджэя Пачобада дапыталі ў цэнтральным апараце следчага камітэту Беларусі ў межах крымінальнай справы, якую распачалі паводле фактаў распальвання нацыянальнай і рэлігійнай варожасці. Што за гэтым стаіць і да чаго прывядзе? З намі на сувязі журналіст польскага выдання «Жэчпаспольта» Руслан Шошын. Прывітанне. Прывітанне. Руслан, апошнія 2 дні тама арышту Анжэлікі Борыс і чальцоў Саюзу палякаў Беларусі фактычна не сходзіць з першых палоскаў газет. Гэтая тэма вельмі актыўна абмяркоўваецца на дзяржаўным тэлебачанні. Як расцэньваюць у Варшаве ўсё то, што адбываецца з польскай меншасцю ў Беларусі апошнімі днямі? Ну, Варшава, канешне, вельмі абурылася пасля вось гэтых дзеянняў, таму што гэта дзеянні такія вельмі брутальныя, вельмі персанальныя. Это ж як бы трэба дадумацца садзіць за краты людзей, якія асабіста ведаюць прэзідэнта Польшчы, прэм'ер-міністра Польшчы, міністраў, рэдактароў галоўных польскіх медыяў. Гэта альбо у Лукашэнкі там робяць памылка за памылкай, такія брутальныя памылкі, альбо яны проста мэтанакіравана дэстабілізуюць сітуацыю ў рэгіёне і хочуць давесці стасункі, адносіны з Польшчай да нейкага такога максімальнага скрайнага накалу. Гэта адно з дзвюх толькі сёння, што бачым. Але Польшча, конечно, это тэма нумар 1, акрамя каранавіруса, і гэта як бы тэма ў медыях стала нумар 1. Канешне, яна будзе вельмі моцна акцэнтавацца на палітычным узроўні, на ўсіх узроўнях. Мы ўжо чуем, учора мы чулі заяву прэм'ера, які казаў пра магчымае абмежаванне тавараў праз мяжу з Беларусю і ў супрацы з Літувай і з Латвіяй. Цікава, да чаго гэта прывядзе, ці з гэтага будзе, канешне, нейкі плён. Але ўсё ж такі ўжо, калі гавораць пра такія крокі, гэта значыць, што тут ужо дыпламатыя не зусім нешта можа зрабіць. Гэта значыць, што ўжо даходзіць да таго, што можа быць сур'ёзная эканамічная канфрантацыя, эканамічныя захады. Наколькі вось гэтыя эканамічныя захады, якія могуць прыняць у Польшчы, Літве, Эстоніі, Латвіі, могуць ударыць вось па рэжыму Лукашэнкі, на твой погляд? Ну, глядзіце, калі мы возьмем такі план максімум, як бы, і тэарэтычна паразважаем, вось, падключацца да гэтых санкцыяў літоўцы, латвійцы, эстонцы і Польшча, канешне, гэта Беларусь цалкам адрэзаная ад еўрапейскага рынку. У мінулым годзе было 12 мільярдаў даляраў тавараабарот. Калі такія санкцыі, напрыклад, абмежаванне тымчасовае да вызвалення палітычных вязняў, напрыклад, увядуць на тыдзень, можна палічыць, якія будуць страты. Канешне, Лукашенко гэта адрэагуе і зробіць са свайго боку блакаду мяжы ў другі бок. Але ж мы павінны памятаць, што там ідуць расійскія фуры. І ў Еўропу ідуць таксама расійскія тавары праз Беларусь. І тут адразу пачынаецца калізія з Расіяй. Яму прыйдзецца аб'ясняцца, тлумачыцца перад Расіяй, што адбываецца. Гэта такія разважанні далёка ідучыя, але ўсё ж такі, калі возьмем гэты план максімум, то, канешне, гэта спрацуе. Канешне, я думаю, што ім прыйдзецца дамаўляцца, ім прыйдзецца садзіцца за нейкі стол перамоваў з Польшчай хаця б і вызваляць людзей. Я просто не уяўляю сабе, як тады можа быць, як можна функцыянаваць, калі страты будуць лічыцца сотнямі мільёнаў даляраў, а на працягу месяца такой, напрыклад, я не хачу называць гэта блакадай, месяц санкцыяў, гэта быў бы мільярд стратаў. Канешне, страцілі б і нейкія прадпрыемствы польскія, канешне, страцілі б і літоўскія, але давайте будзем памятаць, што для Польшчы тавараабарот з Беларусю гэта 3 мільярды, і гэта зусім нішто ў параўнанні з тавараабаротам паміж Польшчай і Нямецчынай, дзе сёння, падаецца, нават у часы пандэміі было каля 90 з нечым мільярдаў еўра. Гэта тавараабарот Польшчы і Нямецчыны. А тавараабарот Польшчы і Беларусі гэта 3 мільярды.
Вось гэта ўзровень як бы супрацы. Гэта вельмі моцна паказвае, як бы хто ад каго больш залежны і што сапраўды Беларусь гэта не эканамічны партнёр, як бы гэта яна не мае ніякіх уплываў, яна не можа на нікого тут паўплываць, ні на якую краіну Еўразвязу, але Еўразвяз можа паўплываць на Беларусь. І гэта простыя прынцыпы эканомікі. Я думаю, што менавіта удзел Еўразвязу ў гэтым пытанні мы яшчэ абмяркуем, а пакуль што я прапаную паглядзець яшчэ адну рэакцыю. Вось пакуль беларускія ўлады пераследуюць польскую нацыянальную меншасць, зачыняюць польскія школы, дакідаюць за краты кіраўнікоў Саюзу палякаў Беларусі, прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда сёння сустрэўся з прадстаўнікамі арганізацыяў, якія аб'ядноўваюць беларускую меншасць у Польшы, Саюза беларусаў Польшы, сацыяльна-культурнага таварыства беларусаў і беларускага гістарычнага таварыства. Беларусы распавялі аб праблемах меншасці, запразілі прэзідэнта наведаць Беласточчыну, дзе беларусы і палякі кампактна жывуць не адно дзесяцігоддзе ўжо. Я прапаную зараз паслухаць, а пазней мы вернемся, каб з Русланам працягнуць нашу размову. Prezydent Polski przyjął nasze zaproszenie nawiedać Białostocczynu i nawiedać mianowita pobywać wśród białoruskiej nacjonalnej mniejszości szerzej i dłużej, obznajomić się z problemami ekonomicznymi naszego miejsca, gdzie my żyjemy na Podlaszy, z kulturnymi, oświetnymi. Tak, że думаю, kiedy krychu te pandemijne sprawy i drugie obcichnąć, to ten wizyt będzie na Białostocczynie, думаю, wielką sprawą i podzieją dla normalności bycia na Białostocczynie i dlatego, że Białorusy baczyli, że my, jak gromadzianie Polski, jest tak samo zauważnymi kierowników polskiej dzierżawy. Руслан, вось калі казаць пра Брусэль, наколькі Польша мае ўплывы рычагу ў Брусэлі, каб націснуць на рэжым Александра Лукашэнкі, на твой погляд? Ну, я думаю, што тут тут гаворка нават не толькі пра Брусэль, але ўсё ж такі, калі Польша вырашыць і прыме такое палітычнае рашэнне абмежавання, напрыклад, тавараў праз мяжу, гэта я кажу вось пра тое, пра што казаў прэм'ер учора. Мы не ведаем падрабязнасцяў, але гэтага хопіць як бы самастойна зрабіць, нават без рашэння ў Брусэлі. Але, канешне, ўплыў Польшчы ў Брусэлі, калі казаць пра... Ну, калі возьмем так, што дагэтуль тэма беларуская магла прыціхаць і маглі ўжо як бы еўрапейскія палітыкі маглі быць стомленыя, скажем так, гэтымі рэпрэсіямі і маглі казаць, абмяжоўвацца да нейкіх заяваў, але не рабіць нейкіх крокаў асабліва. Калі цяпер, напрыклад, Польшча кажа, што, слухайце, там персанальна б'юць па нашых людзях, і гэта як бы звярніце ўвагу, якія рэпрэсіі, да чаго яны дайшлі, калі ўжо атакуюць меншасць нацыянальную. Для Польшчы гэта ўжо прынцыповая справа, асабістая справа. Таму я думаю, што тут уключацца ўсе кантакты, магчымыя дыпламатычныя, асабістыя кантакты польскіх палітыкаў з еўрапейскімі палітыкамі, каб у гэтай справе зрабіць па максімуму. І гэта не толькі гаворка пра палякаў, пра затрыманых дзеячоў Саюза палякаў. Яны гэтымі сваімі рэпрэсіямі ў дачыненні да Саюза палякаў прыгадалі ўсяму свету пра вось гэтыя сотні палітвязняў, якія сядзяць. Яны, дзякуючы таму, што яны раз'язджаюць вальцам чарговыя групы людзей, пра гэта проста сёння бачаць і прыгадваюць, і самі ж не даюць пра сябе забыць, скажам так. Таму тут як бы... А вось, дарэчы, эта сустрэча з беларусамі ў Польшчы, гэта вельмі паказальная сустрэча, таму што звярніце ўвагу, якая цудоўная беларуская мова ў гэта прадстаўніка беларускай меншасці. Тут ёсць школы, ёсць ліцэй, тут ніхто нікому не забараняе вучыць беларускую мову. Гэта людзі, вельмі цудоўныя людзі, цудоўна, што яны захавалі гэта ўсё. А сёння мы ў Беларусі бачым, калі людзям не даюць 15-16 год, не даюць нармальна функцыянаваць, раз на нейкі час адбываюцца затрыманні, адбываюцца арышты, ператрусы, адбываюцца нейкія прапагандныя закіды з боку ўладаў, што яны там нейкія фашысты, яшчэ нехта. Но гэта сітуацыя ўвогуле
непараўнальны стасунак да меншасцяў, непараўнальны, але гэта вельмі моцна паказвае, у якім дне і у якім багне проста сёння знаходзіцца ўлада Беларусі. Будзем далей сачыць за развіццём гэтага скандалу вельмі гучнага. Дзякуй вялікі за размову. Руслан Шошын, журналіст выдання «Жэч Пасполітай», быў з намі на відэасувязі з Варшавай. І крыху яшчэ замежнай інфармацыі. Францыя абвінаваціла Расею ў выкарыстанні антыкаронавіруснай вакцыны спадарожнік ВІ у якасці прылады прапаганды. Адпаведную заяву зрабіў міністр замежных спраў гэтай краіны Жан-Ів Ле Дрыян. Падобная рыторыка гучыць і ад прэзідэнта Францыі Эммануэля Макрона, ну а былы прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко даручыў Міністэрству здароўя і Акадэміі навук зрабіць сваю найлепшую вакцыну ад ковіду ва ўсім свеце. З гэтай нагоды мы запыталіся ў беларусаў, якім вакцынам давяраеце вы, кітайскай, расійскай альбо заходнім, жыхары Менску? Я думаю, что российской вполне можно доверять. И всем трем, наверное. Российская вакцина проверена, в общем-то, китайская тоже достаточно. Российской. Почему? Не знаю почему, потому что мои дети там живут, привились и все хорошо. Дочка живет в Питере. Внуки и все. Я доверяю этой. Российская, которая вторая. Для пожилых людей. Доверяю. Российской всему доверяю, всем вакцинам. А почему? Ну, извините меня, наша медицина в Советском Союзе, наверное, была самая лучшая. Самые хорошие врачи, самые грамотные, и поэтому доверяю. Российской доверяю полностью. И буду делать, вот как только где возможно, буду делать прививку. А почему доверяете? Ну, более надежная. Если смотреть передачи по телевидению, что и иностранные эти все подлежат перепроверке, им не доверяют уже на Западе у нас. А наша российская все-таки идет нормально. Так что наша. Если мы говорим о вакцине от коронавируса, то я, честно говоря, пока очень осторожно к этому отношусь. Почему? Потому что вирус, во-первых, без конца мутирует. Никто не выработал единый алгоритм лечения. Ну и мне кажется, пока рано что-то говорить однозначно. Ну и потом, я думаю, что многие люди научены, в принципе, имеют опыт вот всех прививок, да, которые не совсем хорошо отражаются в дальнейшем на их здоровье на самом деле. Поэтому я к этому очень осторожно отношусь, особенно все, что касается коронавируса в сегодняшней ситуации. По крайней мере, в моем окружении переболели многие. И насколько оно повторяется, хотелось бы все-таки привиться. А какой? Вот говорят, китайская неплохая. Европейские, я чувствую, что нам не светят, а российская, затрудняюсь сказать. Сейчас коммерция, и уже в Европе уже надо, чтобы был привит 2 вакцинами. Уже не одной, уже 2 надо вакцины. То есть я думаю, что скоро так докатится, что надо будет 3 вакцины делать обязательно. И там и маски, противогазы носить. Что-то я этого считаю, что это не нужно, это опасно. Никогда не прививался, ни от чего, ни от гриппа, ничего. Потому что один раз я, точнее 2 раза привился от гриппа, и потом 2 раза болел очень сильно. И поэтому как-то не прививаюсь. Застаемся так ці інакш у тэме медыцыны. Для ўладаў Беларусі не мае аніякага значэння, хто ты, каб цябе рэпрэсаваць. Доктар, пенсіянер, студэнт, хворы на анкалогію. Ствараецца ўражанне, што проста стаіць задача выканаць план. Напярэдадні ў раёне першай клінічнай больніцы каля Акадэміі навук людзі ў цывільным затрымалі сярод іншага і тых, хто ішоў пасля прыёму ў анкалагічным дыспансеры. Аднак учора лукашысты прабілі, як кажуць, падвойнае дно. Затрымлівалі не толькі хворых на рак, але і тых, хто ратуе гэтым людзям жыцці. Як, да прыкладу, анколага Святлану Яцкову сёння пакаралі вялізным штрафам памерам у 3770 рублёў. Спадарня Святлана з намі на сувязі. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадарня Святлана, за што вас учора затрымалі? Як гэта, уласна, затрыманне адбывалася? Распавядзіце. Я возвращалась с работы по проспекту в районе кинотеатра «Октябрь». Ко мне подошел человек в форме и спросил у меня: «Ты что это так выродилась?» Выродилась, это было
в том, что у меня были красные брюки и белая капюшон от куртки белый. Вот во что я выразилась. На гэта запытанне я адказала, а что теперь это самое другие правила? Кожный должен одеваться в униформу. После этого мне был задан другой вопрос. А документы? Нет, документов у меня не было. Я отказала, что у меня есть печать врача. Тон был немножко снижен, но мне предложили пройти для проверки моей личности. Завели за колонну, где стояли люди, видимо, выше по званию, и спросили, у человека нет документов, это самое, что делать? Веди. Привели к автозаку, посадили у стакан. 6 ОМОНовцев. 6 ОМОНовцев на одну безвинную женщину. Да, ростом 158 сантиметров и весом 50 килограммов. Вот. Через 20 хвилин приехала машина легковая, меня отвезли в РОВД советский. Там я выяснила, что меня задержали за участие в несанкционированном пикете. На мне была БЧБшная форма, которая заключалась в белой зимней куртке, хотя на мне была осенняя серая куртка. На одном из рукавов моей куртки, значит, была повязка из красно-белого цвета и где-то еще флаг БЧБшный. Вот на основании этого меня задержали. Спадарня Святлана, а як праходзіў сёння суд і чаму такі вялізны штраф 3770 рублёў? Значит, я участница предыдущих шествий. Один раз в прошлом году задерживалась. Вот. Были подняты документы, и так как я повторно была, значит, такой штраф. Хотя, как проходил суд? Суд проходил таким образом, что мне даже не показали лицо свидетеля. На прошлом судебном заседании хотя бы я видела его по скайпу. А сейчас только был голос свидетеля. Когда я ему задала вопросы о том, где была символика, в чем я была одета, вот его ответы, которые совершенно не соответствуют действительности. О чем я и записала в протоколе, что кроме паспортных данных, все остальное, что было написано, ложь. Спадарня Святлана, поэтому... ну от глядзім, фактычна няма ні дня, каб не было нейкіх рэпрэсіўных дзеянняў у адносінах да беларусаў. Аднак пад вялікі махавік вось гэтых рэпрэсіяў трапілі дактары. Гэта ў такі складаны час, калі патрэбная менавіта ваша дапамога ў часы пандэміі, эпідэміі каронавіруса. На ваш погляд, наколькі тут вот, падавалася б вельмі нелагічныя крокі ўладаў, але чаму яны ідуць на такія крокі, на ваш погляд? На мой погляд, власть ненавидит белорусов и хочет их просто-напросто ассимилировать с Россией. У нас, в принципе, запрещен белорусский язык. Нам не разрешают читать белорусскую литературу, потому что ее просто нет у книгарнях наших. Вот.
ўсё ідзе на тое, чтобы знішчыць нацыю. Але нацыя ёсць, жыве і дзякуй І Богу, што будзе ёсць такія і будзе жыць, ёсць такія людзі, як вы. Спадарня Святлана Яцкова, анколаг-мамолаг, была з намі на відэасувязі. Дзякуй вялікі за гэтую размову, за вашу пазіцыю і за вашу вялізную працу на ніве здароўя. А я, спадарства, хацеў бы яшчэ крышачку звярнуць увагу на Дзень волі. З года ў год акупацыйныя ўлады на чале з Лукашэнкам не даюць беларусам адзначаць іхнае нацыянальнае свята Дзень волі. Вось і напярэдадні па ўсёй краіне адбываліся арышты, затрыманні, ператрусы. Тут, як кажуць, любыя сродкі пасуюць, абы запалохаць людзей і не дапусціць іхнага выхаду на вуліцы. На гэтым фоне мы ўзгадалі два самыя маштабныя санкцыянаваныя мітынгі на Дзень волі ў Менску, як гэта было ў матэрыяле Ірыны Карніенкі. С 1918 года, калі абвесцілі незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, дата 25 сакавіка сталася знакаваю для беларусаў. У савецкія гады яе адзначалі збольшага патаемна і ў малых колах. У публічную прастору свята перайшло з канца 80-х. Першы легальны мітынг на Дзень волі адбыўся ў сталічным парку імя Янкі Купалы ў 1989 годзе. Складалі кветкі, там, букетики, адбываліся такія імправізаваныя чытанні вершаў. Прыйшлі многія такія актывісты руху Талака, былі тутэйшыя, это літарацкая была вядомая суполка. Папярэднічаў святу грандыёзны апазіцыйны мітынг 19 лютага на стадыёне «Дынама». Ён таксама быў санкцыянаваны ўладамі і прайшоў як перадвыбарчы мітынг на выбарах дэпутатаў СССР. Нягледзячы на моцны мароз, на «Дынама» сабралася каля 40 000 асобаў. Выбары ў Вярхоўны Савет СССР прызначылі на 26 сакавіка. Таму Дзень волі адбываўся ў спакойнай абстаноўцы. Была вось нечуваная еднасць пакаленняў. Вось, дарэчы, чаго няма сёлета. Было адчувальная падтрымка Алеся Адамовича, Васіля Быкова, Ніла Гілевіча, які выстаўляўся дэпутатам і вёў сваю кампанію па-беларуску. І здавалася, вось-вось, і мы пераможам. Не гвалтоўна, а святамі. Сённяшняя назва «Дзень волі» з'явілася ў 1990 годзе. З прыходам да ўлады Александра Лукашэнкі публічнае святкаванне апынулася пад забаронаю. Улады часта не дазвалялі акцыяў, разганялі і затрымлівалі іх удзельнікаў. Адным з масавых святкаванняў Дня волі стаўся 2018 год. Свята, прымеркаванае да стагоддзя абвешчання БНР, улады дазволілі. Яно адбылося ля опернага тэатру ў Менску. На святочны канцэрт і мітынг прыйшлі тысячы беларусаў. Гэта быў такі адзін з паваротных момантаў, калі самыя беларусы, якія туды прыйшлі, не чакалі, што столькі людзей збярэцца, што будзе такая атмасфера, што сапраўды атрымаецца свята. Гэта тады стала адкрыццём і для саміх беларусаў, вось што яны такія іншыя, што это сапраўды такая культурная, адукаваная і адказная нацыя. Грошы на арганізацыю Дня волі збіралі праз інтэрнэт. Паводле падлікаў арганізатараў, свята наведала каля 50 000 чалавек. Было ўсё: бел-чырвона-белыя сцягі, герб пагоня, беларуская мова, спевы і гарачыя прамовы. Але ўлады дадалі сваю ложку дзёгцю. На выхадзе з пляцоўкі сілавікі прымушалі хаваць усю сімволіку, а ў іншых раёнах Менску затрымлівалі актывістаў. Я думаю, што ён быў эфект не толькі для беларусаў, але і для уладаў, якія такія: нешта мы занадта шмат ім дазволілі, трэба назад іх запіхваць па кухнях, хай там сядзяць бурчаць, што і зараз зноў спрабую зарабіць, усіх распіхаць па кухнях. У сённяшніх жорсткіх рэаліях, калі ўлады не толькі не дазволілі правесці на Дзень волі ніводныя акцыі, а нават ладзяць прэвентыўныя затрыманні і запалохванні па ўсёй Беларусі, такія нацыянальныя святкаванні падаюцца нечым неймаверным. Ірына Карніенка, Белсат. На большая колькасць бел-чырвона-белых сцягоў і герба пагоні мы бачылі, канешне, летась пасля прэзідэнцкіх выбараў. Адкуль узяліся бел-чырвона-белыя колеры на Беларусі?
Цікавае пытанне, ці насамрэч наша нацыянальная сімволіка мае нейкае дачыненне да фашыстаў, як пра гэта кажа дзяржаўная прапаганда. Пра гэта ўсё наша каляжанка Марыя Арцыбашева размаўляла з гісторыкам Олегам Трусавым. Добрый день, Олег Анатольевич. Скажите, калі ласка, адкуль з'явілася наша беларуская сімволіка? Бронзового веку, другое тысячагоддзе до нашай эры. Калі сюды прыйшлі індаеўрапейцы, наши з вами далёкія продкі, яны прынеслі белы і чырвоны колер, і гэты колер тут на гэтых землях і прыжыўся. А потым прыйшло хрысціянства, і гэты колер стаў сімвалам праваслаўнай царквы. Это кроў Хрыста на белай плашчаніцы. Так што першае бронзавы век і хрысціянства, якое ў нас ужо 1000 гадоў. А ці сапраўды гэтая сімволіка мае дачыненне да фашызму, да фашыстаў, як цяпер кажуць у прапагандзе? Ну, пачнём таго, што да фашысцкай сімволікі найбольш блізкая савецкая сімволіка. Бо ў фашыстаў быў чырвоны сцяг, і ў Савецкага Саюза чырвоны. Толькі на чырвоным фашысцкім была свастыка, а на савецкім серп і молат. І фашысты, дарэчы, і саветы разам святкавалі 1 траўня. Это было дзяржаўнае свята і ў Гітлера, і ў Сталіна. Так што, калі шукаць падабенствы, то а ў Брэсце пад фашысцкім і савецкім сцягам парад быў у верасні 1939 года. Так што тут, калі пачаць шукаць падабенствы, можам вельмі далёка зайсці. Ну, а чаму тады нацыянальных сімвалаў так баіцца наша сённяшняя ўлада? Таму што нацыянальны сімвал для нашай улады – это прыкмета, што яна неўзабаве не будзе ўладай. Таму і баіцца. Бо калі аб'ядноўваецца нейкая група людзей, яны яшчэ са старажытнасці павінны мець нейкі сімвал. Это можа быць харугва, это можа быць крыж, это можа быць сцяг і гэтак далей. І нашы продкі 100 год назад, нават ужо больш, абралі вот бел-чырвона-белы сцяг у 17 годзе. І з таго часу ён нацыянальны сімвал, як бы яго хто не хаваў, не забараняў. Дарэчы, калі прыдумалі этой чырвона-зялёны, народ к яму ставіўся абыякава і ніколі нацыянальным сімвалам не лічыў. Больш таго, у савецкі час нават пераследавалі тых, хто хадзіў з чырвона-зялёным, бо павінны хадзіць толькі савецкім. І стараліся не вывешваць гэты сцяг, а толькі адзін савецкі. Ну, а што нацыянальныя сімвалы, у прынцыпе, значаць для беларусаў? Яны значаць, што яны беларусы. Для беларуса адметнасць – гэта сімвалы і мова. Сімвалы вярнулись. Цяпер наша задача вярнуць мову. Бо без мовы з адным сімвалам далёка не пойдзеш. Ці нешта змянілася з 2020 году? Ну, змянілася ўпершыню на бок дэмакратыі, на бок нашай сімволікі. А я спадзяюся, што неўзабаве на бок мовы перайшло 80-90% насельніцтва. Ні в адной краіне няма такой еднасці, як у нас. Параўнанне Расія нам вельмі зайздросціць, бо іх да еднасці далёка. А ў нас еднасць утварылася ў жніўні, яе ўжо не разбурыць. І яна пераможа літаральна, можа быць заўтра, можа праз год. Но першы дэкрэт новага ўрада – вяртання сімволікі. Я в этом не сумняваюся. Дзякуй вялікі. А з намі размаўляў грамадскі дзеяч, кандыдат гістарычных навук Олег Анатольевич Трусаў. Марыя Арцыбашева, Белсад. Ну а у нас новая казка ад Лукашэнкі і яго красаўцаў. Разумею, вы ўжо стаміліся за 26 гадоў, аднак сумна вядомы намеснік міністра ўнутраных спраў Геннадзь Казакевіч, які ўвосень пагражаў усіх знайсці і пакараць, сцвярджае, што сілавікі затрымалі 35-гадовага Пінчука, які рыхтаваў тэракты ў Менску і ў вайсковай частцы ў Печах напярэдадні, цытата, пад эгідай байпола. Аднак губазік жа ў шапку не спіць, праўда? Карпенкоў надрэсіраваў, затрымалі і перадалі КДБшнікам, каб разабраліся, а прапагандысты паказалі прапагандысцкую справаздачу. Ну як вам такое? Нічога не нагадвае, дзесьці мы ўжо гэта
пачулі, правда? І яшчэ адна перліна за сёння ад шматвектарнага міністэрства замежных спраў. Там у адказ на віншаванне беларусаў з днём волі амбасадарцы ЗША Джуліі Фішер прапанавалі беларускае грамадзянства, каб яна магла галасаваць на выбарах і забраць сабе Аляску. Гэтую несусветную бздуру і ганьбу айчыннай дыпламаты мы абмяркуем з былым дыпламатам, а сёння прадстаўніком Святланы Ціханаўскай у міжнародных справах Валерыем Кавалеўскім. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Валерый, вось як бы вы пракаментавалі гэтую новы спіч ад спадара Глаза і вось гэтую бурную фантазію адносна сітуацыі з Джуліяй Фішер? Перш за ўсё трэба сказаць, што гэта сапраўды ганьба, гэта не прафесійна, гэта не той клас, да якога павінны імкнуцца дыпламаты, это не той слог, якім мы павінны карыстацца, гэта не прафесійна і гэтым усё сказана. Але ёсць такая версія, якая мне вельмі спадабалася ад аналітычнага цэнтру iSense, па якой вось гэтая заява МЗС Беларусі выказаная ў сувязі з тым, што Венедыктаў, вядомы расійскі журналіст, расказаў пра тое, што МЗС Беларусі, Лукашенко і Захад і таксама каманда Святланы Ціханаўскай вядуць такія перамовы, ужо пачаліся такія перамовы пра выбары ў Беларусі. І такім чынам МЗС Беларусі робячы такую скандальную заяву, гаворыць пра тое, што насамрэч, паглядзіце, ніякіх размоў з амерыканцамі быць не можа. Мне такая версія падаецца досыць слушнай. Во всякім разе рацыянальна неяк абгрунтаваць з'яўленне такой камічнай і скандальнай заявы проста немагчыма. Ну добра, а наконт гэтых перамоваў, пра якія кажа спадар Венедыктаў, ідуць яны ці не ідуць? Это проста такая зноўку ўсплеск нейкага фейку, акурат у дзень волі это было. Тое, што сказаў Венедыктаў, это хутчэй за ўсё тое, што хацелася б бачыць у будучым, тое, каб у траўні дзесьці у выніку таго ціску, які мы зараз арганізуем на Лукашенка і ўнутры краіны, і звонку, каб усё гэта прывяло да сапраўдных перамоў. Але гэтыя перамовы, безумоўна, будуць весціся і без Лукашенка, і да траўня на самых розных узроўнях. Таму у пэўным сэнсе Венедыктаў мае рацыю, у пэўным сэнсе ён вельмі памыляецца пра тое, што робіцца ў Беларусі. Спадар Валерый, вось напярэдадні Дня волі вы звярталіся да айчынных сілавікоў, аднак ўсё ж такі учора не абышлося без затрыманняў. Наколькі эфектыўным лічыце учорашняе святкаванне і, канешне, ці ёсць увогуле нейкі сэнс звяртацца да гэтых людзей, бо, напэўна, тыя, хто маюць сумленне, ўжо даўно сышлі з праваахоўных органаў? Безумоўна, гэта было сапраўднае свята, і людзям атрымалася яго адзначыць. Яны паказалі, што для іх это вельмі важны дзень, што гэты сімвалізм, ён вельмі практычны насамрэч. Яны гатовыя ахвяраваць і сваімі рэсурсамі, і часам, і многія, на вялікі жаль, ахвяравалі свабодай у гэты дзень. Больш за 200 чалавек былі арыштаваныя. І вельмі спадзяюся, што да іх не ўжывалі сілу так, як гэта рабілася на працягу восені. Менавіта пра гэта мы і гаварылі ў сваіх камунікацыях з боку штаба Святланы Ціханаўскай пра тое, што сілавікам трэба быць больш абачлівым, калі яны выходзяць на вуліцы супрацьдзейнічаць пратэстоўцам. Таму што дамагчыся таго, што зараз яны складуць шчыты, магчыма, гэта будзе занадта амбітна, аднак мы можам звяртацца да іх і апеляваць да базавых нейкіх установак у іх працы. Пра тое, што людзей нельга біць, трэба вытрымліваць нейкія элементарныя правілы паводзінаў, што не трэба жысціць, як зараз прынята казаць на фоне ўсіх гэтых пратэстаў. Таму трэба будзе ацаніць інфармацыю, прааналізаваць тое, як з людзьмі абыходзіліся падчас затрымання, як з імі абыходзіліся ў месцах утрымання. Спадар Валерый, вось прэм'ер-міністр Польшы Матэуш Маравецкі акурат такі ўжо заявіў пра тое, што плануе перамовы з Літвой, Латвіяй, Эстоніяй адносна блакавання беларускіх тавараў праз мяжу. Гэта ў першую чаргу адказ на ціск на польскую меншасць і на дыпламатычную вайну. Вы як лічыце, наколькі гэта паспяховым можа быць крокам, ды і ўвогуле наколькі рэалістычны такі сцэнар у бліжэйшым часе? Пэўна, калі пра гэта кажуць польскія ўлады, то гэта можа быць рэалістычным.
выглядае на тое, што пачынае раскручвацца спіраль такого супрацьстаяння паміж Мінскам і Варшавай. Гэта, канешне, вельмі кепска, перш за ўсё таму, што церпяць нявінныя людзі, тое, што арыштавалі з такіх заўважных прадстаўнікоў польскага руху на тэрыторыі Беларусі, гэта вельмі кепска, таму што людзі займаліся абсолютна легальнай дзейнасцю, нейкім чынам не парушалі закон, але высылка ўзаемная дыпламатаў і пасля новыя нейкія крыўдныя заявы і дзеянні, ўсё гэта будзе весці да таго, што эскалацыя напружання будзе захоўвацца. Ну, насамрэч, канешне, мы ведаем, што гэта не ўпершыню такое напружанне ствараецца паміж Менскам і Варшавай, і, як звычайна, ініцыятарам гэта становіцца Лукашенко. І гэта адзін з невялікіх эпізодаў знешняй палітыкі часоў Лукашенко, калі мы не можам падтрымліваць нармальныя адносіны з нашымі найбліжэйшымі суседзямі, якія нашыя сябры і браты, праз стагоддзі тыя краіны, з якімі мы павінны ў першую чаргу выбудоўваць канструктыўныя, прадуктыўныя адносіны. На вялікі жаль, пры Лукашенку гэта проста немагчыма, таму што, лічы, кожнае дзеянне, кожная з'ява ў яго палітызаваная для таго, каб забяспечыць яго палітычныя і асабістыя інтарэсы. Спадар Валерый, заўтра, напэўна, беларусы плануюць выйсці на вуліцы, анансаваная акцыя. Напярэдадні гэтай акцыі, што б вы сказалі беларусам, калі коратка, вашы словы, калі ласка? Ну, па-першае, трэба нам усім ганарыцца тым, як мы ставімся да гэтых дней, як мы ставімся адзін да аднаго, што мы вытрымліваем такі ціск, што, нягледзячы на гэты гвалт, нягледзячы на гэтыя рэпрэсіі, мы все захоўваем веру ў тое, што мы перамаглі і што мы давядзем гэтую справу да канца, што мы ўсё ж такі правядзем тыя выбары, якія вырашыць гэты палітычны крызіс у Беларусі. Самае галоўнае на гэтым этапе, канешне, берагчы сябе, берагчы сваё здароўе адзін аднаго, не трапляць у сітуацыі, якія будуць рызыкаваць, стануць рызыкай для вашага здароўя, для вашага жыцця. Бо здароўе гэта галоўнае, бадай, і як і воля, гэта прага да свабоды. Дзякуй вялікі вам, Валерый Кавалевскі, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у міжнародных справах, быў з намі на відэасувязі. Ну, а менш як за сотню онлайн-канцэрт «Граем для Беларусі», які адбыўся на Дзень волі 2021 у Нацыянальнай філармоніі у Польшы, у Варшаве, сабраў амаль 20 000 праглядаў у YouTube. Кавалак гэтага канцэрту ўжо неўзабаве, пасля чаго глядзіць аб'ектыў. Ну а я, Віталь Бабін, развітваюся з вамі. Дзякую за ўвагу і да наступных сустрэчаў. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Разбуры, турмы, mury, pragniesz swobody, to biary. Mur chudka ruchnie, ruchnie, ruchnie i pochowaje świat stary. Разбуры, турмы, mury, pragniesz swobody, to biary. Mur chudka ruchnie, ruchnie, ruchnie i pochowaje świat stary. Ведали словы на память и спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукали в такт. Били в 100 000 долоняў,
Ішлі на мури па ўсім свеце старым, а ён усё граў і спяваў. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык. У эфіры «Аб'ектыў», агляд галоўных навінаў. У горадні пракуратура распачала крымінальную справу супраць мастака Алеся Пушкіна і кіраўніка Цэнтру гарадскога жыцця Паўла Мажэйкі, вядомага гледачам Белсату як вядоўца праграмы «Інтэрмарыум». Іх абвінавачваюць у рэабілітацыі нацызму за дэманстрацыю карціны Яўгена Жыхара, камандзіра партызанскага атраду, які ваяваў супраць камуністаў. Усё гэта на фоне пошукаў такіх жа антысаветчыкаў сярод польскай меншасці ў Беларусі. Так што спецслужбам ёсць чым займацца. А што яшчэ сёння ў нашым выпуску? Люди потребуют свободы, КДБ и милиция пужают террористами. Весь народ, марша не было, но весь народ очень много. Просто гуляли. Вынікі Дня волі падчас паўваеннага стану. Экстрадыцыя з России. В европейских странах белорусам практически без проблем предоставляют убежище. Книгу «Белорусский Донбасс» признали экстремистской. Я ўсё ж чакаў, што ў матэрыялах справы будзе цалкам экспертызы і нейкія хаця б аргументы.
Перформансы, бел-чырвона-белыя інсталяцыі, шэсці па горадзе і феерверкі. Грамадзяне падводзяць вынікі забароненага мірнага святкавання Дня волі, гадавіны абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Свае рапорты здае начальству і міліцыя. З аднаго боку, прэс-служба МУС заяўляе, што мітынгаў і шэсцяў не было. З іншага, міліцыянты затрымалі 2,5 сотні грамадзянаў за ўдзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах у 23 гарадах Беларусі. Штосьці тут не сыходзіцца. Юлія Цельпук працягне. Пошук месца ўтрымання сяброў і блізкіх, якія не вярнуліся дамоў на ноч пасля Дня волі, гэта пачатак сённяшняга дня для многіх беларусаў. Мянчук Мікіта дазнаваўся, дзе ягоны сусед. Камусьці з жыхароў ён паказаў знак Вікторыі двумя пальцамі. Міліцыянты сказалі, што гэта не зарэгістраваны знак. І таму ён быў затрыманы. Пад ізалятарам на Акрэсціна ў сталіцы наша камера не сустрэла валанцёраў. Пісы затрыманых, магчыма, няпоўныя. Знаходзім на старонцы вясны. 25 сакавіка, але таксама сёння прэвентыўна за святкаванне ў тым ці іншым фармаце забралі 245 асобаў, 176 з іх у Менску. На каго ўжо паспелі скласці пратаколы, адбыліся суды. Александр Бруй сярод асобаў, якім давядзецца адбыць сотні. У судзе Ленінскага району Менску вырак выносіла Анастасія Ачалова, нібыта за супраціў милицианту. Просто страшно выходить на улицу, вот и все. То есть здесь получилось, что человек шел, видимо, шел где-то не там, где нужно было, и оказался на 15 суток в изоляторе. А ў судзе была навінка. Са спасылкаю на вуснае распараджэнне кіраўніцтва супрацоўніцы перапісвалі звесткі людзей, якія ідуць на працэсы затрыманых. Затрыманая таксама учора на вуліцы спадарыня Алена Барцянева заўважыла, што на вуліцах Менску стракаціла асобамі з сілавога блоку. А вось тых, хто святкуе, можна было ідэнтыфікаваць час ад часу і адно праз жэсты. Все вскидывали знак. И обстановка уже такая начиналась, такая вот теплая, вот как когда-то летом. Такое чувствовалось уже объединение людей. Чувствовалось уже накануне, когда во многих дворах пускали петарды и салюты. Традыцыі Новага года давялося пераймаць, каб пратэст было чуваць. Сёння спадарыня Алене прысудзілі 100 базавых штрафу. Ноч яна правяла на Акрэсціна. Были кровати без матрасов, железная решетка без матрасов, то есть спать на ней было практически невозможно. Окно было открыто настежь. Здавалася б, нічога не змянілася ў стратэгіі адвучвання людзей ад жадання змяніць палітычны лад у краіне. Праваабаронца, старшыня беларускага хельсінскага камітэту, аднак кажа пра адрозненне цяперашняй прававой сітуацыі. Трэба называць рэчы сваімі імёнамі, гэта проста забарона выказаць меркаванне пратэснае ў любой форме. Вось, ну, я не здзіўлюся, калі мы побачим факты, калі людей, которые запускали фейерверки, их начнут переследовать так само. Ацаніць, колькі людзей адзначала Дзень волі, ніхто не возьмецца. Гуртаваліся учора па некалькі асобаў, ды выходзілі шпацыраваць ад ускраін у бок цэнтральных вуліц. Прыхільнікі пераменаў з вёскі Зацень да сталічнага ГУМа ішлі 2 гадзіны ад вуліцы Арлоўскай. Некалькі разоў былі ў кроку ад затрымання. Дзяўчыны на сабе мелі 2 майтак, а ў торбах неабходнае на выпадак затрымання. Вчера у нас было тоже 5 много, но это были не студенты. И не просто случайно люди, пьющие кофе. И кто-то вот из толпы, если можно так сказать, крикнул «Живи Беларусь!» и поддержали прям, ну, все. Вот несмотря на то, что стоящие там гаишники и патрули какие-то работают, и все прям таким единым жили. И такое чувство, что люди так этого ждали. Жыхарам свабоднай Зацені учора ўдалося вярнуцца дамоў без стратаў і пасля запісаць віншаванне. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Юлія Цельпук, Белсат. Мы сарвалі планы ўладаў у ажыццяўленні тэракту, у адказ у яго падрыхтоўцы абвінавацілі нас. Гэтак ініцыятыва «Байпол» пракаментавала заяву міліцэйскай прэс-службы пра нібыта перадухіленыя сілавікамі тэракты. Палкоўнік Вольга Чамаданова сцвярджае, што аддзел міліцыі «Губазік», а таксама КДБ затрымалі жыхара Піншчыны, які рыхтаваў выбухі паводле інструкцыяў ініцыятывы «Байпол».
Гэта аб'яднанне былых пракурораў, следчых і міліцыянтаў, якія расследуюць факты міліцейскага гвалту апошніх часоў. За что задержаны? Собирались произвести взрыв. Взрыв чего? Огнетушитель, наполненный пиротехническим порохом. Злоумышленник поддерживал тесную связь с небезызвестной инициативой «Байпол». Именно от ее представителя накануне Дня воли он получил в мессенджере указание совершить взрыв на территории органов внутренних дел или воинской части. Именно эта инициатива, тесно связанная с так называемым Координационным советом Тихановской, активно призывала граждан к незаконным массовым мероприятиям 25 марта и предупреждала о якобы готовящихся провокациях властей. Тэрарыстычны акт нібыта меў адбыцца ў вайсковай частцы ў Пячах і яшчэ адзін у Менску. Адну з бомбаў тэрарыст нібыта заклаў у смеццевы бак на сталічнай вуліцы Убарэвіча, а другую перавёз у Барысаўскі раён. На відэа, распаўсюджаным міліцыяй, у затрыманага пытаюцца, дзе ён атрымаў навыкі. А той адказвае, што навыкамі не валодае, усё гэта ад знаёмага з тэлеграм-каналу. Няма лепшай рэкламы, чым абвесціць штосьці забароненым дзяржавай. Кнігу «Беларускі Донбас» аўтарства нашых калегаў Кацярыны Андрэевай і Ігара Ільяша прызналі экстрэмісцкім матэрыялам у Беларусі. Кацярына цяпер адбывае 2 гады калоніі за вядзенне жывога рэпартажу з месца пратэстаў у Менску. Разам з мужам Ігарам Ільяшом яны, сярод іншага, расследавалі сувязі між беларускімі спецслужбамі і прарасійскімі баевікамі ў Данецкай і Луганскай вобласцях Украіны. Алесь Баразенка распавядзе падрабязнасці. Суд Кастрычніцкага району Менску прызнаў кнігу Кацярыны Андрэевай і Ігара Ільяша «Беларускі Донбас» экстрэмісцкай. Суддзя Вольга Біруля пабачыла ў кнізе, цытата, «распальванне варажнечы, дэманстрацыю нацысцкай сімволікі і матэрыялы ў выбуховай справе, што могуць быць скарыстаныя для падрыхтоўкі тэрактаў». Што праўда, ніякіх аргументаў ці прыкладаў гэтых парушэнняў суд у сваім рашэнні не прывёў. Я ўсё ж чакаў, што ў матэрыялах справы будзе цалкам экспертызы і нейкія хаця б аргументы. Няхай маніпулятыўныя, няхай беспадстаўныя. Кніга экстрэмісцкая, таму што? Вось гэтага таму што не было ў матэрыялах справы, і суддзю гэта не зацікавіла. Яна проста зацвердзіла вынікі высновы экспертызы. Больш за тое, у матэрыялах справы аб прызнанні кнігі экстрэмісцкай адсутнічала сама кніга. Суддзя адмовілася далучаць гэтую кнігу да матэрыялаў справы. То бок гэта завочнае рашэнне па кнігі, пра якую ніхто нічога не ведае. І больш за то, я абсалютна ўпэўнены, што самі эксперты, якія падпісвалі гэтае экспертнае рашэнне, яны не чыталі, не бралі нават у рукі гэтую кнігу, а інакш бы яны не падпісалі такі абсурд. Летась у снежні 2 экземпляры кнігі «Беларускі Донбас» былі сканфіскаваныя падчас узмоцненага дагляду ў аэрапорце у журналіста Рамана Васюковіча. Ён вяртаўся з Кіева ў Менск. Кнігі накіравалі на экспертызу, а самога Рамана 19 сакавіка судзілі за распаўсюд экстрэмісцкай літаратуры. Справу тады накіравалі на дапрацоўванне. Сёння даведаюся, што менавіта той адміністрацыйны працэс, які за распаўсюд гэтай прадукцыі, якую сёння, атрымліваецца, суд уже прызначыў экстрэмісткай. Вось мяне чакае яшчэ адзін працэс, як ужо за тое, што я нібыта распаўсюджваў гэтыя кніжкі і вёз іх з мэтай распаўсюда ў Беларусь. Таму чакае яшчэ адзін судовы працэс. Кнігу «Беларускі Донбас» Ігар Ільяш і Кацярына Андрэева выдалі ў Кіеве. За 4 гады працы над кнігаю яны правялі дзясяткі інтэрв'ю, расследаванняў і рэпартажаў. Асноўнай тэмай і галоўнымі героямі сталі беларусы і беларускі след на вайне ва ўкраіне. Праца журналістаў дазволіла па-новаму паглядзець на уяўны нейтралітэт і міратворчасць беларускай дзяржавы ва ўкраінскім канфлікце. Мы даказваем у гэтай кнізе, што гэта ўсё была хлусня, што гэта быў міф, бо насамрэч беларуская дзяржава заставалася верным саюзнікам пуцінскай Расіі ў гэтым канфлікце і у тым ліку дзеянні спецслужбаў, якія патуралі баевікам, якія дазвалялі ім прыязджаць у Беларусь, мяняць пашпарты, адпачываць і зноў вяртацца ваяваць супраць Украіны. Шмат увагі ў кнізе прысвечана і асобе Александра Лукашэнкі, які разам з сынам Віктарам занесены ва ўкраінскую базу асобаў, што пагражаюць нацыянальнай бяспецы Украіны міратворац, як, цытата, памагаты прарасійскіх тэрарыстаў і расійскіх захопнікаў. Алесь Баразенка, Белсат.
Працягваем выданне аб'ектыву. Суддзя Ленінскага раёну Горадні Руслан Гурын, які арыштаваў на 15 дзён старшыню Саюза палякаў у Беларусі Анжеліку Борыс, не зможа паехаць у Польшчу. Яму гэта забаранілі бестэрмінова польскія ўлады. Астатніх суддзяў, якія ўдзельнічаюць у палітычным пераследзе польскай меншасці ў Беларусі, польскі ўрад таксама папярэджвае пра наступствы. Таксама сёння прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда запрасіў на сустрэчу беларусаў. Гэта была вельмі добрая сустрэча. Яна праходзіла ў цудоўнай атмасферы. Атмасфера гэтай сустрэчы паказвае, што паміж палякамі і беларусамі няма ніякіх негатыўных эмоцыяў. То мы частка адной супольнасці. Беларусы, якія жывуць у Польшчы, частка польскага грамадства. Гэта сустрэча інфармацыйная. Сустрэча інфармацыйная, на якой мы інфармавалі пра розныя галіны, і пра нашу культуру, і пра нашыя праблемы, і пра нашае грамадскае жыццё, і распавядалі пра нашу гісторыю. Прэзідэнт Польшчы паабяцаў неўзабаве наведаць беларускую меншасць на Беластотчыне, каб даведацца пра іхнае жыццё і пачуць прапановы. Тым часам польская меншасць у Беларусі надалей зазнае ціск. З нагоды арышту чальцоў Саюзу палякаў і завядзення на іх крымінальнай справы прэзідэнт Польшчы сёння соцслужбаў. Акрамя таго, Анджэй Дуда папрасіў генеральнага сакратара АБСЕ Хельгу Шмідт унесці ў парадак дня справы палякаў, затрыманых у Беларусі. А тыя беларусы, якія ўцякалі ад палітычных рэпрэсіяў у Расею, атрымаюць не прытулак, а экстрадыцыю ў рукі КДБ. Пуцінскія спецслужбы і Росгвардыя абяцалі Лукашэнку шчыльную супрацу і таксама пераследуюць нашых суайчыннікаў. Прадстаўнік беларускага зямляцтва ў Расеі Уладзімір Драгун абвесціў галадоўку, бо раённы суд Пецярбургу пакараў яго 9 днямі арышту. Нібыта Драгун арганізаваў публічнае мерапрыемства ў падтрымку расейскага палітыка Алексея Навальнага. 9 судняў арышту для беларуса за нібыта арганізацыю акцыю ў падтрымку Алексея Навальнага. Доказам віны сталася відэа, у якім беларусы патрабуюць вызваліць палітыка. Сам Уладзімір сцвярджае, што на акцыі яго не было. Свободу Навальному! Жыве Ігор Лосік! Жыве Беларусь! Жыве! Организацию акции, на которой я не был. То есть мне показали фотографию скриншота. Человек под номером 8 в маске, в шапке, это ты. Я говорю, это не я готов на полиграфе. Ну, давайте подписываем документы. Я на полиграфе готов подтвердить, что это не я. Ад 2 до 7 судняў арышту за гэта ж відэа атрымалі яшчэ 5 беларусаў. Тыя з іх, хто не мае расійскага грамадзянства, могуць быць экстрадыраваныя ў Беларусь. Экстрадыцыя пагражае і тым, хто прыехаў у Расію по палітычны прытулак. Цяпер працэдуры чакае Беларусь Сергей Непагода. На радзіме на яго завялі крымінальную справу за гвалт у дачыненні міліцыянта. Андрэй Прылуцкі ж, удзельнік стачкаму Беларусь Калію, больш за 3 месяцы ў расійскім СІЗА. Затрымалі яго ў Санкт-Петербургу. В европейских странах белорусам практически без проблем предоставляют убежище, потому что есть многочисленные свидетельства международных правозащитных организаций. К сожалению, в России пока что государственные органы не рассматривают это как веские основания для предоставления убежища белорусам. Миколая Давидчика, стваральніка зачыненай групы чату «Ліда для жизни», арыштавалі за арганізацыю дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Ён пры гэтым жыве ў Расіі ўжо 20 гадоў. Руслану Шхазіну сілавікі пагражалі крымінальную справу пасля таго, як беларусам забаранілі акцыі пад амбасадай, а яны ладзілі іх у іншых месцах. Мужчына быў вымушаны з'ехаць з Расіі. Они считали так, что я являюсь организатором вот этих наших петербургских акций и, так сказать, через меня пытались воздействовать, чтобы я прекратил или, по крайней мере, передал своим друзьям, коллегам, землякам, что мы должны прекратить собираться с флагами. Як найбліжэйшы саюзнік Беларусі, Расія падтрымлівае палітыку Лукашэнкі. Таму праваабаронцы і адвакаты ўпэўненыя, што Расія больш не з'яўляецца бяспечным месцам для беларусаў, якія спазналі палітычны пераслед. Юлія Шалгаліева, Юлія Лабанова, Надзея Бельская, Белсат. У Киеве адкрылася маштабная выстава сучаснага беларускага мастацтва пад назвай «Кожны дзень», прысвечаная пратэстам беларусаў супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту. Працы больш як 80 мастакоў размясціліся ў культурным цэнтры «Мастацкі арсенал». Наш тэлеканал выступіў медыяпартнёрам праекту.
Відэа, на якім дзяўчына ў бел-чырвона-белай вопратцы крычыць пасярод вуліцы ў Варшаве і тачка з гноем, у якім ляжыць наколаты на вілы плакат з выявай Лукашэнкі. Выставачныя работы ў мастацкім арсенале ў Киеве. І гэта толькі частка экспазіцыі. Название «Fight like a girl», «Борись как девчонка». Работа сделана, это мурал, но она сделана с небольшого рисунка. Мурал прысвечаны пратэстоўкам, гэта праца мастачкі родам з Беларусі Алены Давідовіч. Каб яе зрабіць і прэзентаваць, яна прыляцела ў Кіеў з Амстэрдаму, дзе цяпер жыве. В 2020 году, когда у нас пошло такое движение, в принципе, часто в моих работах бессознательно становятся героями женщины. У канцы выставачнай залы праца мастака Юрыя Шуста. Аўтамабіль без нумароў са спушчанымі шынамі і сасновымі галінкамі. Пад ім соль. Напамін пра засыпаны камунальнікамі надпіс «Не забудзем» на месцы смерці Тарайкоўскага. На сцяне побач відэа. Падлеткі ходзяць па лесе. Лес – сімвал свабоды, а машына… Это отсылка вот к тем автомобилям без номеров, без опознавательных знаков, которые похищают людей с улиц до сих пор. Выстава сучаснага беларускага мастацтва кожны дзень займае 4000 квадратных метраў. Экспанаваныя працы больш як 80 мастакоў, якія жывуць у Беларусі і за яе межамі. У творах адлюстравання падзеяў на радзіме. Так чи інакше, всі роботи пов'язані з протестом. Частина робіт – це… Так ці інакш, усе працы звязаныя з пратэстам. Частка работа ў гэта рэакцыя на сённяшнюю сітуацыю ў Беларусі, частка створаная раней. І яны пра чалавека, пратэст, дэмакратыю, пра волю чалавека. Про демократію, про волю людини. Мы адбіралі мастакоў, которые, на наш погляд, найбольш остра адчуваюць гэты момант. Это, конечно, усе мастакі, которые працуюць з актуальным медіа, з шмат вельмі вы бачыце тут і відэо, і інсталяцыі, і скульптур, але не ў традыцыйным сэнсе гэта. І нават жывапіс, ён таксама тут існуе, который ламае гэты стэрэатып о кансерватыўных, акадэміцкіх, банальных поглядах. Для гледачоў выставу адкрыюць пасля заканчэння ва ўкраіне каранціну. Тым часам каманда праекту распрацоўвае онлайн-праграму. 3D-тур па выставе і аўдыёгід на 3 мовах – беларускай, украінскай і англійскай, каб сучаснае беларускае мастацтва змаглі ўбачыць як мага больш наведнікаў. Анастасія Русецкая, Марына Ступак, Максім Вайціцкі. Белсат. Гэта ўсё на сёння, але не пераключайце. Наперадзе праграма «Антыфейк» – лукавыя навіны пра сапраўдны ўзровень заробкаў і пенсіяў, забытыя малочныя войны з Расеяй і забарону голасу. А потым без акрэдытацыі сур'ёзная праграма найлепшых беларускіх журналістаў, у тым ліку пра Дзень волі і апошняе украінскае папярэджанне для КДБ. А я з вамі